Зорний дощик, починайся, ад мяне ты не хавайся. Зорний дощик, починайся, ад мяне ты не хавайся. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Ви думаєте, я чекаю, поки звичайний дощ? А ось і ні. На вулиці ж ніякого дощу нема. Откуль йому узяться тут? А хочете довідатися, навіщо тоді мені парасон? Добрий зорний вечір, дівчинки і хлопчики. Привітання, Буслік. О, Еліночка, привітання! А навіщо тобі у покої парасон? У вас що, дах тяче? І моя космічна сукенка зараз намокне? Давай сюди парасон хутенько. Еліночка, не полохайся, дах у нас не тяче. Да й на вулиці сьогодні дощу не було. Сапраўды не було. А навіщо тоді тобі парасон у покої? Еліна, а ти ведаєш, який сьогодні день? Які? Звичайний. А ні, незвичайний. Вось-вось, сапраўды незвичайний. Але адкуль ти ведаєш, що у мене сьогодні незвичайний день? Я здала Марсу Нептуновичу вельми складаную працу, да яшчэ і мороженого паспытала зямнога. Такая смакота! Мороженое у нас сапраўды вельмі смачнае. Вось і атрымаўся ў мяне вельмі цікавы, смачны, незвычайны дзень. І вельмі прыемна, што ты пра гэта здагадаўся. Да не здагадаўся я. А чаму тады так сказаў? Бо я меў на ўвазе, што дзень сёння незвычайны для ўсіх. І што ў ім незвычайнага? Мне Лесік з добраранка сказаў яшчэ з раніцы, што сёння можна трапіць пад сапраўдны зорны дождж. Таму сёння адзначаецца дзень знічкі. Дзень знічкі адзначаецца? Ну і цікавыя ў вас святы на зямлі. Праўда, цікавыя. А парасон табе навошта? Ад зорнага дажджу хавацца. Ды не, наадварот. Я збіраюся знічкі ў парасон лавіць. Чакай, Буслік, я правильно цябе разумею, што ты збіраешся лавіць падаючыя зоркі ў парасон? Ну так. Навошта гэта рабіць? Ведаеш, Эліночка, я вырашыў, што знічкі, якія падаюць з неба, потым вельмі сумуюць. І чаму ты так вырашыў? Бо яны ж адлятаюць з дому назаўсёды. Іх жа няма крылаў. Не, няма. Значыць, знічкі не змогуць вярнуцца назад на неба, і яны вымушаны заставацца на зямлі. Ага, ты наловіш знічак у парасон? Потым вазьму гэты парасон, падымуся з ім на самы высокі хмарачос і буду падкідваць знічкі, каб яны змаглі вярнуцца на неба. Буслік, а ты вышыні не баішся? Шчыра кажучы, баюся, але ж я птушка, хоць і маленькая, я пераадолею свой страх, знічкам жа трэба дапамагчы. Ты ж мой маленькі, храбры Буслік, які кранальны ў цябе план. Ты праўда так лічыш, і ты хочаш мне дапамагчы? Я б з задавальненнем табе дапамагла, але не думаю, што гэта трэба рабіць. А чаму не трэба? Табе што, не шкада знічак? Шчыра кажучы, не. Эліна, я не разумею. Ты ж вельмі добрая і чулая дзяўчынка. Чаму табе не шкада зорак, якія засталіся на чужой планеце? Буслік, а ты памятаеш, што калісьці і я выпадкова апынулася на вашай планеце? Памятаю, але ты ж змагла б вярнуцца дадому, калі б захацела. Безумоўна. Я ў любы момант магу апынуцца на сваёй роднай планеце. Але чамусьці я тут, з вамі, на зямлі. І праўда, а чаму ты не ляціш дадому? Таму што, Буслік, мне ў вас вельмі падабаецца. Кожны дзень я пра нешта новае даведваюся. Напрыклад? Калі я прыляцела, мяне зацікавілі вашыя з'явы прыроды. Хаця б вясёлка. Гэта ж нейкі цуд. У нас на планеце такога не ўбачыш. Сапраўды, вясёлка, гэта цудоўна. А яшчэ я ніколі не бачыла вашай восені. Толькі на фотаздымках, малюнках. О, сапраўды, Эліначка, ты ж прыляцела да нас вясной. Ну дык вось. Таму я на свае вочы хачу ўбачыць вашу прыгожую восень, якую на зямлі чамусьці называюць залатой. Ой, залатая восень. Ты зразумееш, калі ўбачыш яе, Эліначка. А потым прыйдзе зіма. З ёй я таксама пакуль незнаёмая, але я вельмі хачу пакатацца на санках, і на лыжах, і на каньках. А яшчэ можна пагуляць у снежкі і пабудаваць крэпасць са снегу і зляпіць снегавічкоў. Вось бачыш, колькі цікавых зімовых заняткаў можна прыдумаць. А там, адкуль ляцяць да нас знічкі, няма восені і зімы?
Ні, нема. Ну, здається, для гэтага знічка можна крыху і затрымацца. А яшчэ знічкі на сваёй планеце ніколі не елі марожанага, а яно такое смачнае. І такое рознае, пакуль кожны сорт паспытаеш, шмат часу пройдзе. Таму, думаю, буслік знічкі на зямлі не засумуюць. А калі-небудзь, калі ім вельмі захочацца, яны вернуцца дадому. А яны могуць папрасіцца да мяне ў маю касмічную капсулу. Калі ў іх не застанецца больш спраў на зямлі, я іх абавязкова падвязу. Чулі, маленькія, калі вы сёння ўбачыце знічкі, раскажыце ім пра нашу касмічную дзяўчынку Эліну. Калі засумуюць, няхай звяртаюцца да нас у калыханку. А калі знічкі ўжо прыляцелі, яны праз акно могуць паглядзець з намі мультфільм. Вашыя зямныя мульцікі – гэта нешта дзіўнае. І табе, і дзеткам, і знічкам я з задавальненнем пакажу зямны мульцік. Нават 2! Глядзім. Ай, мульцікі скончыліся, і я пабег спаць класціся. Хочаш у сне паразмаўляць са знічкамі? А чаму б і не? Можа, яны прыляцяць у мой сон. А дзеткі таксама могуць убачыць у сне знічкі, толькі спачатку трэба памыць тварыкі і пачысціць зубкі. Абавязкова. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. І цікавых, зорных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеня ты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.